Напярэдадні калядных і навагодніх святаў горад над Нёманам святочным візітам наведаў надзвычайны і паўнамоцны пасол Польшы ў Беларусі Лешак Шарэпка. Падчас паездкі дыпламат сустрэўся са старшынёй гродзенскага аблвыканкама Уладзімірам Краўцовым, наведаў польскую школу і прыняў удзел ва ўрачыстым адкрыцці выставы ў новым замку. Затым расказаў пра сустрэчу з кіраўніком вобласці і падвёў некаторыя вынікі. Магчыма, у будучыні такія сустрэчы стануць больш частымі і прадуктыўнымі. Это моя первая встреча с губернатором Гродненской области. Я очень рад этому знакомству. В нашем разговоре все темы были затронуты лишь поверхностно. Мы говорили о культуре, сельском хозяйстве и государственной границе. Нам не хватило одного часа, чтобы говорить о каких-либо совместных проектах. Надеюсь, в дальнейшем наши встречи будут нести более конкретный характер. Как итог, могу сказать только одно. Первая встреча прошла в очень теплой атмосфере, а значит, определенные результаты обязательно будут. Варта адзначыць, што з Польшай нас вельмі моцна аб'ядноўвае культура. Гродзенскія мастакі ездзяць з выставамі ў суседнюю краіну, у сваю чаргу палякі знаёмяць гродзенцаў са сваёй творчасцю. І такое супрацоўніцтва дае свае адпаведныя вынікі. Яно вельмі цесна, это супрацоўніцтва назіраецца ў другіх напрамках. Зусім скоро час хутка прабежыць фестываль нацыянальных культур будзе, дзе дэлегацыя Рэспублікі Польша адна з самых прадстаўнічых. Традыцыйныя нашы сустрэчы Гродна, Беласток, так, якія па чарзе адбываюцца як на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, так і на тэрыторыі Рэспублікі Польша. Поэтому мы досыць так актыўна узбагачаем культуру адзін аднаго знаёмім з набыткамі культуры адзін аднаго. Ну, чаму з'яўляецца подтверждена вот эта выстава. Ва ўрачыстым адкрыцці якой прыняў удзел і сам Лешак Шарэпка. Менавіта гэтым мерапрыемствам і скончыўся яго святочны візіт у горад над Нёманам. У сенатарскай залі ў новым замку прадстаўлена больш за 100 адзінак твораў Зыгмунда Буйноўскага, якія засталіся пасля яго смерці. Доўгі час мастак жыў і працаваў на Гродзеншчыне. Менавіта таму выстава і атрымала назву «Вяртанне». Сярод прац Зыгмунда Буйноўскага можна выделить шэраг выразных тэм. Старажытная архітэктура, старые стадолы, пейзажы. Творца маляваў пераважна пейзажы, матывы да якіх знаходзіў на ўсходніх межах Польшы. Адлюстроваў даліны рэк, самотныя дрэвы, але перад усім у яго выявах заслугоўвае увагі неба. Вялікую групу склалі працы з архітэктурнай тэматыкай. Ён прадстаўляў касцёлы, цэрквы, сінагогі такім спосабам, звяртаючы ўвагу на шматкультурнасць усходніх межаў Польшы. Мастацтва Зыгмунда Буйноўскага ўзыходзіць да эстэтычных традыцый майстра пейзажу Яна Станіслаўскага. Гэта трэцяя выстава жывапісца ў Гродні. Апошняя праходзіла 85 гадоў таму. Яго працы сведчаць аб тым, што нас усіх аб'ядноўвае культура, таму што менавіта яна адна не ведае межаў. Евгения Филиппова, Сергей Печарыца, новини Гродно плюс.